Добрый вечер, шановное господарство, з вами Ярослав Стешик. Белсат працягвае небяспечную, але жыццёва важную для Беларусі працу. Мы просто показываем падзеі. І вось што сёння ў навінах. Милициянтам усё, затрыманым закон. Подобранная и возвращенная рация превратилась в украденную. Подвойныя стандарты лукашэнкаўскіх суддзяў. Пандемія не закончылася, а лекараў звальняюць. Либо меня увольняют, либо центр закроют. То есть проверки всегда найдут, что найти в частном медицинском центре. Новый год бел-червоно-белый. В этом году, конечно, это форма протеста, потому что нам будут запрещать, мы будем всегда находить новые формы. Сфальсіфікаваны крадзеж амапаўскай рацыі, што б гэта не значыла, каштуе 2 гады абмежавання волі. 3,5 гады турмы за супраціў працаўнікам унутраных органаў з ужываннем гвалту або пагрозай яго прымянення. У Беларусі штодня судзяць людзей, якія змагаюцца за свабодную будучыню. За хронікаю рэпрэсіяў сачыла Юлія Цельпук. Алена Гнаук сёння вызвалілася з пасткі, у якой прабыла 72 гадзіны. Пасля адбывання папярэдніх сотняў жанчына прыйшла ў пастарунак Ленінскага раёну Берасця, каб перадаць новае мусорнае вядро для камеры, у якой сядзела. Мяне пропустили, нешта там доўга бегали хлопцы, а затым прыйшлі ды гавораць: Алена Петровна, ёсць такая магчымасць, каб вы занеслі самі гэта вядро у ІВС. Там жанчыну і пакінулі на чарговыя 3 сотняў. 2 гады абмежавання волі без накіравання ва ўстанову адкрытага тыпу вырак суддзі Святаслава Каліны для берасцейца Дмітрыя Шчурко. Артыкул нетыповы. 205 частка 1. Крадзеж. У гэтым выпадку службовай рацыі байца АМАПу. Подобранная и возвращенная рация превратилась в украденную. Вот так вот у нас как бы используется законодательство наше же против нас же. А своих трогать запрещено напрочь. Суд праігнараваў дададзенае да справы сведчанні пра збіванне амапаўцамі мірных грамадзянаў. Іншую берасцейку, сябру незалежнага прафсаюзу РЭП Дар'ю Палякову, міліцэйскі пратакол пераўтварыў у агрэсарку. Тая неабачліва ўзяла пад руку міліцыянта, просячы не затрымліваць ейнага калегу Александра Сахарука. Атрымала крымінальную справу, ператрус і заблакаваныя рахункі. Я якобы нанесла телесные повреждения. Там написано, что якобы это я сделала из мести. Ну и понятно, что написано про куртку. Потому что на видео есть, как ее порвали. Только непонятно, кто это сделал. Я уже не буду говорить свое мнение. Дар'і Паляковай пашчасціла, што пад парваную курткай міліцыянта не знайшлося сінякоў. Як у выпадку Михаіла і Александра з Берасця. 3 і 3,5 гады турмы адпаведна мужчыны атрымалі за супраціў супрацоўнікам з ужываннем гвалту або пагрозай яго прымянення падчас пратэстаў 9 жніўня. Пашкоджанні, які ён атрымаў, гэта смеху варта. Это просто помста рэжыму, так, людям, якія намагаюцца абараніць годнасць, гонар, свае правы грамадзянскія. Такіх людзей судзілі сёння і ў іншых гарадах. У Магілёве актывіста Валадара Цурпанова, які раней адбываў сотні, а на працэсе пазбаўлены шэрагу правоў, кінуў у бок адной з суддзяў эмацыйная, цытата, «Валі адсюль хунтаўская падсцілка». Хунтаўская падсцілка, я памятаю, я ж хлопец з вёскі. Это штука, якая дазваляе там змягчыць уздзеянне той паверхні, на якую дакладзешся, такая. Таму і тут, зразумела, не все выконваюць ту функцыю. Змягчыць удар і адбяліць дзеянні гэтых оркаў, якія на вуліцах пляжаць нашых людзей. Я так мяркую, гэта рашэнне менавіта аб тым, каб завесці крымінальную справу, вырашалася не тымі людзьмі, якія падавалі гэтую заяву. Хутчэй за ўсё, гэта, канешне, нашмат больш глыбокі ўзровень. У Віцебску суддзя Андрэй Шыдлоўскі аштрафаваў Алену Куставу агулам на 216 рублёў за тое, што замяніла партрэт Лукашэнкі ў інтэрнаце на картку 3%. Это остаток моих доходов от зарплаты. 3%. То есть то, что у меня остается чистыми от зарплаты. За гэта далі хуліганку. А пасля затрымання, якое адбывалася без супраціву, спадарню Алену чакала неспадзяванка. У меня протокол, это как женщина решала вопрос, что делать со своими детьми 8-10 лет, было расценено как неповиновение. И
По этой статье было наложено административное взыскание. Павел Левінаў сочыць і за справою нашага журналіста Змітра Лубача. Ірына Смалякова з абласнога суда пакінула ў сіле рашэння пастаўскага суда, які аштрафаваў Змітра на 1080 рублёў за распаўсюд прадукцыі СМІ. Адметнасць сённяшняя тым, што мяне вырашылі судзіць у дзень нараджэння. Шмат часу суддзя у імянінніка не забрала, апеляцыю разглядала. 3 хвіліны. Юлія Цяльпук, Белсат. Вашингтон увёў візавыя санкцыі супраць 39 асобаў, датычных да падрыву беларускай дэмакратыі. Пра гэта паведаміў дзяржаўны сакратар ЗША Майк Помпео. Таксама Дэпартамент фінансаў ЗША увёў новыя санкцыі супраць афіцыйных асобаў і некалькіх арганізацыяў Беларусі за грубыя парушэнні правоў чалавека. У чорны спіс трапіў Цэнтр выбаркам Лідзіі Ярмошынай, спецназ КДБ «Альфа», Менская міліцыя і АМАП, ды намеснік міністра ўнутраных справаў Геннадзь Казакевіч. Цяпер уся маёмасць або інтарэсы падсанкцыйных асобаў, якія размяшчаюцца ў ЗША або застаюцца пад кантролем амерыканскіх грамадзянаў, будуць заблакаваныя, нават калі гэта частковае валоданне актывамі. І гэта яшчэ не запрацаваў акт аб дэмакратыі ў Беларусі, які напярэдадні ухваліў амерыканскі кангрэс, бо закон чакае подпісу прэзідэнта Трампа. Они понесут ответственность за свою жестокость, за то, что они не допускают настоящую демократию, а также свободные и справедливые выборы. Это, пожалуй, главный из законов, который я когда-либо написал. Он дает администрации дополнительные инструменты для введения санкций, но и следующая администрация может принять эстафету в нашем стремлении достичь свободы и демократии в Беларуси. Акт аб дэмакратыі ў Беларусі ўмацоўвае амерыканскую дапамогу грамадзянскай супольнасці, узмацняе і паскарае ўвядзенне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі ды ўсіх датычных да масавых рэпрэсіяў і катаванняў. Бліжэйшым часам Злучаныя Штаты наведае з візітам Святлана Ціханаўская, якую ў Еўразвязе і Паўночнай Амерыцы лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Запланаваныя сустрэчы ў Кангрэсе, амерыканскім урадзе з прадстаўнікамі бізнесу, зацікаўленага ў інвестыцыях у новую Беларусь. 5 затрыманых удзельнікаў прэс-клубу, в обшук у рэдакцыі брэсцкай газеты. Гэта навіны толькі апошніх 2 дзён. Сёлета беларуская журналістыка зазнае небывалыя рэпрэсіі. Ці застанецца ў Беларусі такі панятак, як свабода слова, распавядзе Надзея Бельская. Незалежная беларуская журналістыка і раней трапляла пад рэпрэсіі ўладу, але сёлета яна прыняла на сябе вельмі моцны удар. В обшукі ў рэдакцыях, пазбаўленне статусу СМІ, звальненне журналістаў, выклікі ў праваахоўныя органы. Ни быдло, ни наркоманы, ни отморозки, каких пытается представить власть придержащая. За ўдзел у гэтым відэа супраць гвалту ўладаў галоўны рэдактар брэсцкай газеты Віктор Марчук атрымаў папярэджванне ад пракуратуры. Свой подпіс пакінуў з прыпіскай «Нязгодны». Раней упершыню за 18 гадоў тыпаграфія адмовілася друкаваць выданне. Рэдакцыя шукае іншую друкарню, будзе абскаржваць дакумент прокуратуры. Мы видим и то, что происходит с Брестской газетой, те условия, в которые нас поставили, и то, что происходит вот сейчас с тем же пресс-клубом, что происходит с другими изданиями, которые до этого подверглись такому давлению. Поэтому тут другого мнения быть не может. Прэс-клуб – гэта пляцоўка, якая арганізоўвае трэнінгі ды сустрэчы медыасупольнасці. 5 працаўнікоў прэс-клубу затрыманыя, у тым ліку заснавальніца Юлія Слуцкая. Адвакатаў да іх не пускаюць. Ситуація ў краіне, ведаеце, якая, чаму да нас цяжка лічыць. Мы падтрымлівалі тыя медыі, якія аказаліся пад ціскам за свае пазіцыі. Можа, гэта или нешта. Прэс-клуб робіць тое, што заўсёды рабіў, чым лічыць сваю місію. Гэты год стаў росквітам незалежнай беларускай журналістыкі, лічыць прэс-сакратар Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі. Таму, нягледзячы на рэпрэсіі, ёй жыць. Крымінальныя справы, зняволенні, бясконцыя захворванні ковідам, калі людзі знаходзіліся у турмах. Такі, умоўна кажучы, вынік гэтага года
ёсць нейкі спадзеў, напэўна, што горш уже быць не можа. Паводле звестак асацыяцыі, з 9 жніўня па ўсёй Беларусі затрымалі амаль што 400 журналістаў, 10 з іх застаюцца за кратамі. У тым ліку нашыя калегі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Надзея Бельская, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Пад палітычныя рэпрэсіі трапляюць і тыя, хто з пачатку года працуе ў найцяжэйшых умовах пандэміі каронавіруса – медыкі. Гэтак у Лідзе за палітычныя погляды звальняюць спецыяліста, да якога заўжды ёсць чарга пацыентаў – гінеколага Ірыну Здоту. Ірына шмат гадоў працуе загадчыцай у цэнтры бясплоддзя, ды лячыла нават чыноўнікаў. Алена Дубовік распавядзе падрабязнасці. Это у нас, по-моему, в Киеве было. Это хирургический. Это тоже немецкий. Ну, их довольно много. Но... Але цяпер гэтыя сертыфікаты бескарысныя. Ірыну Здоту, гінеколага з 30гадовым стажам працы, звальняюць з прыватнага медычнага цэнтру за праяву палітычнай пазіцыі. Яна наведавала маршы медыкаў, яе затрымалі ды збілі, а жанчына асмелілася паскардзіцца на дзеянні міліцыянтаў. Мне прямо директор сказал, что да, это требование исполкома, которое исходит выше. Либо меня увольняют, либо центр закроют. То есть проверки всегда найдут, что найти в частном медицинском центре. Это, ну, как бы ты ни работал, это найдут. И я сказала, увольняйте. Хорошо. Он говорит, за что? За что? Вас уволить. У Ірыны няма ніводнай вымовы. Шмат гадоў яна лячыла бясплоддзя. Каб абараніць свае правы, яна ўступіла ў свабодны прафсаюз беларускі. Вось гэты рух медыкаў у прафсаюзам, як і у выкладчыкаў, у студэнтаў, так сказать, вельмі шырокая плынь насельніцтва зараз, так сказать, над гэтым задумалася. Ён паявіўся пасля пратэстаў. Пратэсты медыкаў пачаліся 12 жніўня. Паводле звестак Беларускага фонду медычнай салідарнасці больш за 190 іх калегаў былі затрыманыя. Не менш за 3 дзесяткі звольненыя, у тым ліку 3 рэктары універсітэтаў, кандыдат медычных навук, дырэктар Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтру. Ставят графики неудобно, некоторым угрожают неподписанием контракта, какие-то премиальные вопросы. Руслан атрымаў вымову з-за невыканання працоўных абавязкаў. Гаворка пра час, калі ён адбываў арышт за ўдзел у маршах медыкаў. Каким образом я их мог исполнять, если я отбывал административный арест по решению суда? Ведущий юрисконсульт, у которого, естественно, высшее юридическое образование, беспричинно, я ее никоим образом не оскорблял, не унижал честь и достоинство, вот так при всех, прилюдно при администрации выразилась для меня в элементарный зэк и повторил это несколько раз. Медыкі спрабавалі змяніць сітуацыю яшчэ ў лістападзе, зрабіўшы гучную заяву аб масавым звальненні. Сегодня 21 и никто не уволился. У меня сейчас, после пятницы, врачи, с которыми, как говорится, я не потому что, а потому что они, наверное, боятся. Вот у нас в центре, потому что боятся и не хотят вмешиваться. Нет врачебной солидарности, к сожалению. Паводле Міколы Шараха пратэст медыкаў змяніўся. Цяпер у некаторых установах спрабуюць стварыць прадстаўніцтва незалежнага прафсаюзу. Некаторыя лекары трываюць італьянскую забастоўку. Многія вымушаны былі з'ехаць за мяжу. Шмат з'ехала. В наших паліклініках зараз вельмі пажылы кантынгент застаўся медицинских работников, нават пенсіянераў. За кратамі дагэтуль застаецца студэнт медуніверсітэту Уладзіслаў Марціновіч, якога падазраюць у вядзенні тэлеграм-каналу «Белыя халаты», і лекар Арцём Сарокін, якога вінавацяць у распаўсюджванні інфармацыі пра тое, што забіты Роман Бандарэнка не быў п'яны. Алена Дубовік, Белсат. І ў працяг тэмы Беларусь таксама прэзентуе сваю вакцыну супраць каронавіруса на міжнародным рынку. Але мінімум праз 1,5 года. Ці будзе прэпарат запатрабаваны, даведвалася Діяна Радкевіч. Беларуская вакцына, паводле прагнозаў Акадэміі навук, з'явіцца прыкладна праз 2 гады. Ці не запозна? Наш эксперт лічыць, што праблема каронавіруса, магчыма, будзе яшчэ актуальная. Любая краіна, яна дзеля сваёй бяспекі, у тым ліку эпідэміялагічнай, павінна мець свае распрацоўкі біялагічных прэпаратаў, у прыватнасці вакцынаў.
Бюджэт на распрацоўванне айчыннай вакцыны не мае перакрочыць 5 мільёнаў рублёў. Праца над расійскім прэпаратам «Спутнік В», якім беларусаў пачнуць прышчапляць ужо на лета, каштавала прыкладна ў 10 разоў болей. Беларусь стала першаю краіною, дзе зарэгістравалі расійскі сродак. Падчас клінічных даследаванняў «Спутніка» ў Беларусі прышчапілі 100 добраахвотнікаў. Тыя дзелавыя стасункі з Расійскай Федэрацыяй маюць, магчыма, тут сваё лобі. І, канешне, магчымасць таго, што патрапяць заходнія вакцыны сюды, выключаць нельга. Пра якасць будучай беларускай вакцыны казаць натуральна рана, затое недавер сярод выпадковых суразмоўцаў ужо ёсць. Нет уверенности. Если она пройдет все тесты и будет запатентована, почему нет? У нас неплохие лекарства. Не знаю, под сомнением. Это не так просто разработать, понимаете? С бухты-барахты. Доверяем своим врачам, своей республике. Масавую вакцынацыю распачынае Еўразвяз, які ў панядзелак зарэгістраваў вакцыну ад кампаніяў Pfizer і BioNTech. Як мы і абяцалі, гэтая вакцына будзе дасяжная для ўсіх краін ЕЗ адначасова на адных і тых жа ўмовах. Я заўсёды казала, што мы перажываем гэтую пандэмію разам. Такім чынам, вакцынацыя ў Еўрапейскім звязе можа пачацца адначасова 27, 28 і 29 снежня. Масавыя вакцынацыі гэтым прэпаратам ужо распачаліся ў некалькіх краінах, у тым ліку ў Брытаніі, ЗША і Канадзе. Аднак улады Вялікай Брытаніі заклікалі, каб людзі з вострымі алергічнымі рэакцыямі не выкарыстоўвалі вакцыну Pfizer-BioNTech. У першы дзень 2 асобы з сотні прышчэпленых адчулі праблемы. Если мы их провакцинируем без условий, просто вот как положено под гребенку всех, могут возникнуть осложнения. И об этом вот и пишется, что провакцинировали столько-то, вышли такие осложнения. Значит, не было правильного осмотра, не было опроса и сбора анамнеза перед самой процедурой. Вот я к этому, говорится, закликаю, для того, чтобы вакцинация проводилась согласно правилам. Тым часам каронавірус дацягнуўся і да Антарктыды, якая заставалася адзіным кантынентам без гэтай інфекцыі. Паводле прэс-службы 5-га вайсковага дывізіёну на чылійскай даследчай базе пазітыўны тэст атрымалі 36 чалавек. Усіх заражаных ізалявалі на поўдні Чылі. У свеце зарэгістравалі амаль 78 мільёнаў выпадкаў каронавіруса. Інфекцыя заразіўся прыкладна кожны 100-й жыхар нашай планеты. Діяна Радкевіч, Белсат. Белы і чырвоны, гэтыя два колеры часцей за ўсё можна пабачыць на навагоднім дэкоры вокнаў і балконаў беларусаў. Хаця сёлета міліцыя чапляецца нават да чырвона-белых рушнікоў, што вісяць на прыватных балконах. Ці будуць людзі ў пагонах трактаваць навагоднія гірлянды як недазволены пікет, даведалася Катя Малей. Вот такие вот открыточки. Вось такія паштоўкі спадарня Антаніна робіць, працуючы з дзецьмі з інваліднасцю. У нацыянальных колерах упрыгожила і сваю кватэру. В этом году, конечно, это форма протеста, потому что нам будут запрещать, мы будем всегда находить новые формы. Я думаю, наш народ такой креативный, и такой каждый раз радует своими придумками. За нацыянальнасцях на балконе цяпер могуць аштрафаваць ці нават арыштаваць. Гэтак чытач парталу Тутбай атрымаў адказ з адміністрацыі Фрунзенскага раёну Менску. Колеравая гама упрыгожванняў не прадугледжаная, але размяшчэнне на вокнах ці хаўбцах бела-чырвона-белых сцягоў чыстая вады пікетавання. Сама выява трактуецца як парушэнне 23.34, як несанкцыянаваны пікет. Не кажуць, што гэта у вас быў сцяг. У вас была сімволіка. У пэўным сэнсе яны маюць рацыю. Людзі, которые свядома вывешваюць бела-чырвона-белую сімволіку, яны выказваюць сваё стаўленне да гэтага рэжыму. Но іншая штука, што мірнае выказванне свайго стаўлення – гэта цалкам законная штука. Большасць апытаных намі магілёўцаў, што рыхтуюцца да Новага года, пра адміністрацыйную адказнасць за упрыгожванні і не задумваліся. Синие шары, красные банты, у нас уже стоит елка. Гирлянды повешу и все. Бело-красно-белые. Купили игрушки, но очень такие нейтральных цветов, без ярких, без красных оттенков. То есть такие вот прозрачные, беленькие, светленькие. Кожный год, так и сёлета. Бело-красное что-нибудь. Что-то там зихотит, огонечки. Такое новогоднее настроение рождественское. Это червоный и белый. Мои любимые колеры. Не люблю сегодня, сказали, синий повесь, завтра зеленый, желтый, красный.
Все есть, как трое игрушки старые, и обычно каждый раз покупаю новую. Конечно, да, хотелось бы украсить в традиционном, сейчас популярном бело-красном с удовольствием. Но не было, да, у нас таких. У меня есть прабабушкины игрушки. Я их достану из ящика, в коробочке они лежат. Куплю гирлянды, если нужно их обновить. В любом случае цвета будут радужные и приятные для глаза и радовать жизнь. На адзінай у Беларусі фабрыцы ялінкавых цацак «Грай» пра навагоднія трэнды не толькі ведаюць, але і ствараюць іх. Тут уручную робяць тое, чаго не знойдзеш на Аліэкспрэсе. Беларускі каларыт, арнамент, прырода хваліцца уладальнік фабрыкі. Белый и красный цвет являются символами Нового года. Вне зависимости от политики, мы производим игрушки белого и красного цвета с различными, скажем так, узорами, орнаментами. Но самое интересное, что помимо всего этого и зеленый цвет является символом Нового года. Поэтому, как бы это было ни забавно, и белый, и красный, и зеленый цвет являются символами Нового года. Галоўны навагодні тренд – жывёліна года. Героямі на цацках сёлета стануць быкі – сімвал 2021-го. А што да колеру – справа густу. Катя Малей, Белсат. Пакуль гэта ўсе навіны, але заставайцеся з Белсатам. Праз момант размова дня Святланы Калінкінай, гутарка з псіхолагам пра тое, як даць рады з кепскімі навінамі вакол палітычнага крызісу, але не ізалявацца ад падзеяў. З вамі быў Ярослаў Стешык. Заставайцеся моцнымі.